Радыё Свабода пачынае жывую трансляцыю з Мінска нацыянальнага аэрапорта. Мы сустракаем сёння тут беларускую спартовую каманду беларускіх алімпійцаў, удзельнікаў гульняў у Пхёнчхане. Самалёт з імі прызямліўся ў 12:43 і вось з хвіліны на хвіліну мы чакаем іх уваходу ў аэрапорт разам з некалькімі дзясяткамі журналістаў, алімпійцаў сустракаюць аркестр, чырвоная дарожка, хлеб-соль. Вось у іншым зале засталіся актывісты, проста натоўпы актывістаў БРСМ, таксама родныя, блізкія саміх алімпійцаў і беларусы, якія прыехалі ў аэрапорт сёння сустрэць спартоўцаў. Нагадаю, што нацыянальная каманда Беларусі на алімпійскіх гульнях у неафіцыйным заліку заняла 15 месца. У нашых спартоўцаў 2 залатых медалі, одно срэбра. Золата у фрыстайлісткі Ганны Гуськовай, таксама у жаночай каманды па біятлоне, якая выйграла эстафету, а срэбра у мастарце у нашай знакамітай біятланісткі Дар'і Домрачавай. Каманда па фрыстайле прыляцела ў Мінск напрыканцы мінулага тыдню. Ну а сёння мы літаральна праз некалькі хвілін пабачым тых спартоўцаў, якія ўдзельнічалі ў цырымоніі закрыцця алімпіяды. Нагадаю, што Дар'я Домрачава несла дзяржаўны сцяг, стала такім чынным сцяганосцам. Это ўпершыню у беларускай гісторыі, калі на адкрыцці алімпіяды жанчына несла сцяг. Это была фрыстайлістка Алла Цупер. А на закрыцці яго даверылі Дар'і Домрачавай. Вось зараз журналістаў просяць крыху разысціся, саступіць з чырвонай дарожкі, прызначанай для спартоўцаў. А вы на сваіх экранах бачыце зараз акурат бачыце аркестр, які мёрзне на пероне аэрапорта. Для спартоўцаў агарадзілі адмысловую зону, журналісты стаяць побач з ёй, а усе жадаючыя, у тым ліку родныя спартоўцаў, застаюцца пакуль што зусім у іншай залі. Яны не могуць тут прысутнічаць. Жадаючых сустрэць алімпійскую зборную даволі шмат, гаворка пра некалькі сотняў чалавек. І яны нават не ўсе змясціліся ў памяшканнях, ва ўрачыстых памяшканнях аэрапорта, бо мы все зараз не ў звычайнай залі прылётаў. І частка людзей чакае на вуліцы. Нагадаю, вы глядзіце жывую трансляцыю Радыё Свабода з нацыянальнага аэрапорта, дзе мы сустракаем беларускую алімпійскую зборную удзельнікаў алімпійскіх гульняў у Пхёнчхане. Літаральна праз некалькі хвілін мы зможам вітаць іх на нашай роднай беларускай зямлі.
галоўнымі зоркамі зборнай, безумоўна, з'яўляюцца беларускія біятланісткі, жаночая каманда. Это Дар'я Домрачева, Надзея Скардзіна, Ірына Крыўко. І Алімбекава. Яны сенсацыйна ва ўсіх сэнсах гэтага слова заваявалі залатыя медалі Алімпіяды. Ніхто не спадзяваўся, не чакаў гэтага. І адразу ж пасля гэтага ўсе гэтыя дзяўчаты былі ўзнагароджаныя ордэнамі за асабістую мужнасць. У каментарях да гэтага стрыму бачу пытанне пра тое, ці будзе сустракаць алімпійскую зборную кіраўнік краіны Александр Лукашенко. Ну, пакуль яго тут не бачна, не заўважна. Таму верагодна, што сустрэча кіраўніка краіны з біятланісткамі, з іншымі спартоўцамі алімпійскімі адбудзецца ў іншым месцы. Адзначу таксама, што спартовыя эксперты не мелі ўжо занадта пазітыўных прагнозаў на ўдзел беларусаў у зімовай алімпійскіх гульнях у Пхёнчхане. Гаварылася пра тое, што нават 1-2 медалі будуць для беларускай зборнай поспехам. Аднак, як мы ўсе ведаем, як я ўжо адзначаў, беларуская зборная ў выніку мае 2 золаты, 1 срэбра. А таксама непрыемную гісторыю з недопускам Антона Кушніра ў фінал спаборніцтваў па фрыстайле. Нацыянальны алімпійскі камітэт Беларусі накіраваў скаргу ў сувязі з несправядлівым, на думку беларускіх спартовых чыноўнікаў, судзействам. Аб несправядлівасці судзейства таксама гаварылі і незалежныя спартовыя эксперты. Таму гісторыя з выступам Антона Кушніра пакуль працягваецца. Хто ведае, маглі б мець яшчэ больш медалёў, калі б не гэтая непрыемная сітуацыя для нас. У каментарах пад нашай трансляцыяй у соцсетках зараз ідзе абмеркаванне аб тым, ці варта выдаткоўваць бюджэтныя грошы, якіх і так не на ўсё хапае, выдаткоўваць іх на спорт, ці варта ўзнагароджваць беларускіх алімпійцаў, якія атрымалі медалі.
Вы можете таксама выказвацца, калі маеце меркаванне на гэты конт. Гадаю, што ў Беларусі зазвычай спартоўцаў, якія перамаглі на алімпійскіх гульнях, атрымалі медалі, там узнагароджваюць матэрыяльна. Ёсць даволі значныя грашовыя прэміі. Вось мы пачынаем сустракаць нашых спартоўцаў. Вы чуеце аркестр вайсковы урачысты. Яшчэ пакуль не бачна, хто да нас першым выйдзе. Вось пад'язджае аўтобус. І з яго павінны да нас выйсці алімпійцы. Аўтобус стаіць, пакуль не адчыняе дзверы, незразумела чаму. Сустрэча у нас, канешне, у лепшых дзяржаўных традыцыях. Тут нават ёсць вялікі каравай хлеба і соль, пазней вы ўбачыце. Дзяўчаты ў нацыянальных строях таксама чакаюць. Вось адчыніліся дзверы, і мы бачым першых удзельнікаў алімпіяды, якія да нас выйдуць. Не спяшаюцца яны на беларускі холад. Мелі перасадку ў Дубаі, напэўна, там было значна цяплей. Вось спартоўцы заходзяць. Першая зайшла Дар'я Домрачева і жаночая зборная па біятлоне. Мы бачым, як іх вітаюць. Хлеб, соль. Канешне, вельмі шмат журналістаў, вялікі ажыятаж вакол гэтай сустрэчы. Дорогие наши девчата, золотая команда, разрешите от всей спортивной общественности поприветствовать вас и в вашем лице всю нашу команду на родной земле. Поверьте, что, наверное, сердце каждого жителя Беларуси стучало в унисон на каждом этапе и на каждой стрельбе. Поэтому спасибо вам огромное за тот подвиг, который вы совершили. Вам в Олимпийской деревне были зачитаны слова президента, поздравительные. И сегодня разрешите вручить вам непосредственно приветственные адреса президента. Да, это вам лично и для всей команды. Спасибо вам, девчата, за тот праздник. Спасибо вам. Девочки, красавицы, держите. Ноша тяжелая, но надо нести. Федерация. Отлично. Вялікая цісканіна у нас утварылася, вельмі шмат жадаючых прывітаць біятланістак кветкамі і павіншаваць іх з вяртаннем у Беларусь, павіншаваць іх з выступленнем удалым.
Народ такой, что не дойдет. Можно проход обеспечить. Можно проход. Можно съезд отойти отсюда. Пакуль афіцыйныя асобы працягваюць вітаць зборную па біятлоне, іншыя спартоўцы паволі праціскаюцца праз натоўп журналістаў, чыноўнікаў і выходзяць у другі іншы зал да сваіх родных. Мы пакуль застаемся у першай зале побач са зборнай па біятлону. Что, они у нас все... Кому после гонки позвонить? А вы сейчас кому звонили? Зараз мы пераходзім у іншую залю, дзе менш урачыстая цырымонія сустрэчы адбываецца. Мы праходзім па чырвонай дарожцы, бачым моладзь. Застаемся пакуль тут. Бачу, спартоўцы пакідаюць свае аўтографы. Гэта чырвоная дорожка, па якой спартоўцы праходзяць з лётнага поля
Вообще зрозуміло, чекаюсь тут біатлоністок. Вы флаг подписали? Ребят, создаем коридор здесь, пожалуйста. И... Ребята, коридор освобождаем. Просьба, коллеги, немножко, давай, коллеги, пожалуйста, пройдите сюда. Ось біатлоністки дійшли нарешті в іншу залю. Добрый день, скажите, откуда вы? Грудка. Мы из Чаус. Да. Приехали. 50 человек, а нам не дадут посмотреть нашу чемпионку. А сами вы? Это первый тренер Маривана. Олимпекова. Да, Олимпекова. Не дадут добраться. Аккуратно, аккуратно, не дал. Спасибо большое. Что вы собираетесь сейчас делать? Маривана здесь. Перший тренер Динары Олимпековой зараз віншує. Блин, Сашка! Привет, привет, Верка, привет. Поздравляю. Ми виходимо поступово на вулицю. Вельми шмат людей. Складано переміщатися. Вот так встречают наши Вітання біатлоністок відбувається на вулиці. Тут уже зміщаються всі жадаючі. Бачимо вельми шмат дітей. Вони окружили зараз збірну жіночу по біатлоні. Літерально машину, літерально не дають автомобілю виїхати.
Ірина Кривко, біатлоністка з тяжкістю, змогла сісти в автомобіль, потягує приймати подарунки. Это не картинка. Отдайте, пожалуйста, это дети. Зараз ми поспробуємо порозмовляти з людьми, які приїхали зустрічати сьогодні в аеропорт біатлоністок. Добрий день, можна вам кілька питань задати? Навряд чи. Добрый день. Можно вам задать несколько питаний? Скажите, пожалуйста, почему вы сегодня тут? Приехали встречать Дарью Доврачеву и всю биатлонную команду А откуда вы приехали? из Витебска. Просто с Витебска сюда одно слово ехали. Нет, здесь училась. Сама из Витебска. А вас никто не примушав, ви самостійно вирішили? Да, А глядели гонку? конечно. Все. Які у вас ураження? Самые лучшие. Это же золото. Дякую вам. Спасибо. Я ничего не взял. Радуй свободу. Вы мне напишите вайбер. Если что, я постараюсь под вас Біатлоністки з'їхали у керунку Мінська. Бачимо, що ще сустракаючи після гэтага починають розіходитися. Доволі шмат тут людей, навскидку некалькі сотень. Ну, складано сказати, колькі з них приїхало організовано, колькі не. Вы глядели живую трансляцию Радио Свободы з нацыянальнага аэропорта, дзе сёння адбывалася сустрэча нацыянальнай алімпійскай зборнай, якая вярнулася з карэйскага Пхёнчхана сёння ўжо ў поўным складзе у Беларусі. Мы завяршаем, развітваемся з вами, заставайтеся з намі, чакайце новых трансляцый.